Едзеш. Добра, можна хадзіць. Слухайце ўсе, прыходзьце дадому слаўнага мудраца Каспара. І мае для вас важную навіну. Нам прыемна. Ах, паважаныя і высокашаноўныя людзі нашага горада. Я зрабіў найвялікшае адкрыццё. Адкрыў новую зорку. Яна хутка павінна з'явіцца на небасхіле. А гэта значыць, народзіцца вялікі цар. А калі яна павінна з'явіцца? Праз дзён 5, я думаю. Як ты вырашыў, што добра? Я перачытаў шмат старажытных кніг, вывучыў зоркі на небе. Усё гэта кажа аб новай зорцы і аб з'яўленні Хрыста ў далёкай далёкай краіне. Калі яна павінна з'явіцца? Праз дзён 5, я думаю, а можа, праз тыдзень. Калі праз тыдзень з'явіцца гэтая зорка, у тым месцы, дзе ты паказаў, то я там твайго найду. Ціха. У кого там. Главное, я сам асабіста а глядзець на характар. Ох, ліхенькае якое! А калі праз тыдзень не з'явіцца твая зорка і будзе весь горад смяяцца над табою. Замест мудраца назвуць цябе дурнем. Я веру, яна з'явіцца. Я адпраўлюся на далёкі шлях за ёю, каб знайсці гэтага цара. Мінуў тыдзень, і ўвечары пайшоў народ да хаты мудраца. Зараз я вам усё дарэчы, няма ніякіх грошай. Прыйшлі, пакажа нам сваю зорку. Яшчэ трошкі, і яна з'явіцца. Мінула 2 гадзіны, людзі зноў пачалі смяяцца, але вось яркае святло асвятліла неба, з'явілася зорка, усе замерлі. Я веру, што яна з'явіцца. Я адпраўлюся на далёкі шлях за ёю, каб знайсці гэтага цара. Сябры, я адпраўляюся ў падарож, каб знайсці цара і пакланіцца яму, прынесці яму свае дары. Хто хоча пайсці са мной? Я таксама. І я з вамі. Мне таксама хочацца пакланіцца вялікаму цару. Я адчуваю, што гэта падарожжа будзе цікава, а я зноў падару вялікаму цару. Я тебя обижал? Не, гэта не самае лепшае золата. Я, Я згодзен, але трэба прынесці яшчэ што-небудзь каштоўнае. я падарую буладу, знак асаблівай, глыбокай павагі. А я падарую амулет. Гэта каштоўнасць, я яго знахідку праўдзівага цара. Але як мы знойдзем дарогу да цара? Зорка сама пакажа нам шлях. Пойдзем. І вось шэсць мудрацоў са сваімі вярблюдамі, служкамі і дарункамі выправіліся ў доўгую вандроўку за зоркай. Мір вам, добрыя людзі. Куды вы шлях трымаеце? Мы ідзём за новай зоркай. Шукаем вялікага цара. Вялікі цар? Цікава. А дзе ён нарадзіўся? Мы прыкладна ведаем, што гэта Юдэя. У старажытных прадказаннях сказана, што гэты цар будзе кіраўніком усяго свету. Ха-ха-ха! Як вы сабе гэта ўяўляеце? Вы прыйдзеце ў палац, вядома, хто вы такі? Вас пусцяць туды? Да ну, усё гэта забудзьце. Ідзіце, як дадому, пакуль цэлыя. А ў цара і свайго золата хапае. Дык мы ж і мовы юдэйскай не ведаем. Як мы будзем пытаць пра таго цара? Нас сапраўды будуць дадому і адсякуць нам головы. Вось-вось, я вам і раю. Адпраўляйцеся, як дадому, пакуль цэлыя. Я наогул стаміўся. Прапаную скончыць нашу вандроўку. Вы што? Хоць паўдарогі? У нас жа высокая місія. Што вы слухаеце першага встречного? Няхай ідзе сабе сваю дарогу. Малады ты яшчэ, у жыцці не разбіраешся. А не знайдзецца ў вас, мне, якога дарунку? За каштоўную раду. Твая рада не вартая і граша. Ідзі душу. А мне пра жыццё дорага. Я пайшоў дадому. Я пахадзіў сваёй заслугаў. Такая вандроўка выпадае раз у жыцці. Няўжо табе не хочацца свет паглядзець? На Сваякі нармальна, або прададзім ладна. Нічога прадаваць мы не будзем. За падарункі для вялікага цара. А мы можам і час думаць аб ежы, забываючы самае галоўнае, для чаго мы ўсё. Я сабе буду, а я ўсё роўна паем нармальна, нічога мяне не спыніць. Яны праходзілі міма заезда, дзе зазывалі на абед, і адзін мудрэц не вытрымаў, пабег. Засталося іх чацвёра, і працягнулі свой шлях за зоркай. Нічога нам не трэба. Мы не жадаем нажывацца на няшчасці іншых. Мы дапаможам табе вярнуцца дадому. Дадзім вярблюда і стужку. Ты дабярэшся з Богам. Я буду ўсё жыццё маліцца. Да ты ідзіце. Мы ідзём за новай зоркай, шукаем вялікага цара. Ведаеце, мяне хопіць. Сіл маіх больш няма. Я вяртаюся дадому. Золата я вам пакіну для цара. Падарыце самі, але мой шлях скончаны. Бог усемагутны ахоўвае нас і не дазволіць разбойнікам зрабіць нам зло. Бог усемагутны паслаў цябе, бо мы не ведаем ні звычаяў, ні тутэйшых месцаў. Яны пайшлі далей разам з парамі. Мы ўжо амаль дасягнулі мэты. Што ж нам рабіць? Анёл, вось такі велікан, пастаў перад намі і сказаў, што вярнуць. Не праводзіць толькі самых людзей. Хто вы? Дары альбо можа людзі? Мы мудрацы, ідзём з далёкай краіны. Нас вядзе зорка. А гэта падарункі цару. Мы пойдзем наперад вас. Мы праводзім самых людзей. Ніколі не будзем забываць. Добра. Які сум, нічога там не чуваць новага ў вашай наогул краіне. А, вялікі цар Ірад, нейкія людзі ходзяць ды выпытваюць пра цара нябеснага, які нібыта недзе нарадзіўся. Пра якога цара? А што, прарок зноў была цяжар? Не, Глядзіце. Каго вы шукаеце? Якога цара? Я цар. Мы доўга вывучалі старажытнае прароцтва. Вялікаму цару юдэйскаму належыць нарадзіцца тут. Бо мы бачылі яго зорку на ўсходзе. Прыйшлі сюды, каб пакланіцца і прынесці яму свае дары. Вы памыляецеся. У маёй сям'і ніхто не нарадзіўся. І пакуль не збіраецца нараджацца. Ідзіце, пачакайце майго рашэння. Дзе належыць нарадзіцца Хрысту? У Вафлееме юдэйскім. А паклічце мне гэтых мудрацоў. Задалі мне задачу. Давайце так. Калі вы знойдзеце, дзе нарадзіўся цар, то паведаміце, каб і я прыйшоў. А калі не, то вы памыліліся. Я ім пакажу цара. Быў вечар, і вось нашы вандроўнікі, стомленыя і расчараваныя, выйшлі з горада. Яны Прыйшлі да Віфлеему і ўбачылі бедную пячору. Як гэта дзіўна, цар нарадзіўся, але трэба. Як гэта дзіўна, цар нарадзіўся, але ніхто не ведае дзе. А, можа, і няма ніякага цара, і ты памыліўся ў разліках. Я ў разгубленасці. Мы так доўга ішлі за ім. І вось дайшлі. Далей ісці няма сэнсу. Як я стаміўся. Відаць, сапраўды памыліўся ў сваіх астранамічных разліках. Прапаную ісці дадому. Паглядзіце, зорка зноў. Паглядзіце, зорка свеціць там. Проста над гэтай пячорай. Значыць, тут і нарадзіўся цар юдэйскі. Мы знайшлі яго. Добра, але калі мы не знойдзем свайго цара, вяртайцеся дадому. Яны дайшлі да Віфлеема і ўбачылі бедную пячору. Што гэта? Зорка спынілася і свеціць так, як ніколі. Зорка свеціць проста над гэтай пячорай. Мы думалі, што самы вялікі цар на свеце нарадзіўся ў царскім палацы. А прывяла нас сюды. Баяліся, што нашы падарункі не спадабаюцца, і нас выганяць служкі. Мы ішлі ў угоду цара сваімі падарункамі. Я зразумеў, веры чалавека не зависит ад яго багацця. Слава яго будзе вечнай. И даже слабое немаўля может стать крыніцай силы для многих людей. Так, Езус наш Пан нарадзіўся ў Віфлееме юдэйскім. І нашы мудрацы па зорцы знайшлі яго. Але самае галоўнае, каб у гэтае каляднае свята ён нарадзіўся ў сэрцы кожнага чалавека. Віфлеемска над зямлёю ззяе, радасную вестку людзям абвяшчае. Не спі, абудзіся, Хрыстус нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзе весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстус нарадзіўся, з неба радасць прамяніцца, будзе весяліцца. За удзел у конкурсе «Батлея пути христианской культуры» узнагароджваецца парафія Найсвяцейшага Сэрца Езуса, горад Наваполацк.